Як міліцыя рыхтуецца да масавых затрыманняў перад выбарамі? Які чарговы бонус Лукашенка выпісаў сам сабе на выпадак сыходу? І якая трагедыя здарылася ў жодзінскай паліклініцы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка паляцеў на дзень народзінаў да свайго сябра. Пасля выхадных на Брэшчыне Александр Лукашенка зноў паляцеў да Владзіміра Пуціна. На гэты раз нагода не толькі працоўная, але і святочная, бо расійскаму кіраўніку сёння споўнілася 72 гады. Перад адлётам з'явілася і афіцыйнае віншаванне, у якім малодшы беларускі брат адзначыў глыбокае разуменне Пуцінам гістарычнай місіі Расіі, а таксама асабістую адказнасць за лёс народа. Па прылёце ў Маскву Лукашенка нервова адрэагаваў на дыпламатычнае вітанне расійскага чыноўніка і зладзіў міні-спектакль. Ваше превосходительство, уважаемый Какое превосходительство? Где-то это видишь? позвольте от лица президента Российской Федерации приветствовать вас. Спасибо. Афіцыйная прычына чарговай паездкі Лукашэнкі ў Расію – удзел у пасяджэнні Рады кіраўнікоў краін СНД. Але яно пачнецца заўтра, таму сёння, відаць, у праграме Лукашэнкі святочны прыём. Перад выбарамі па ўсёй краіне плануюцца масавыя затрыманні. Як паведамілі нашы крыніцы з двух гарадоў Беларусі, там прайшлі міліцэйскія нарады, прысвечаныя прэзідэнцкім выбарам, якія папярэдне запланаваныя на канец лютага наступнага года. Перад сілавікамі пастаўленая задача стварыць такую атмасферу, каб, цытата, «ніхто і не піскнуў перад выбарамі». Паведамляецца, што былі складзеныя так званыя першы і другі спісы тых, хто падлягае прэвентыўным вобшукам і затрыманням. У першы ўваходзяць тыя, хто раней быў асуджаны па палітычных адміністрацыйных ці крымінальных справах. У другім спісе знаходзяцца тыя, каго не прыцягвалі да адказнасці, але хто лічыцца патэнцыйна нелаяльным. Магчыма, у яго ўнеслі тых, хто падпісваўся за апазіцыйных кандыдатаў у 2020 годзе ці на каго давалі адпаведную характарыстыку ідэолагі на прадпрыемствах. Ужо восенню сілавікі плануюць пачаць апрацоўваць людзей з першага спісу, аднак найбольш інтэнсіўныя рэпрэсіі запланаваныя на снежань-студзень, бліжэй да дня галасавання. Плануюцца паказальныя апрацоўкі прадпрыемстваў з масавымі праверкамі тэлефонаў і затрыманнямі проста на працоўных месцах. Прычым, па нашай інфармацыі, карныя органы не асабліва збіраюцца пераймацца зборам доказаў. Калі трэба чалавека затрымаць, то яны самі падпішуць на штосьці забароненае ці прынясуць сцяг у кватэру. Задача сілавікоў, каб выбары прайшлі без найменшых інцыдэнтаў, а Лукашенка, які ўсё менш робіць выгляд, што збіраецца сыходзіць, без праблем пераабраўся на наступны тэрмін, і ніхто не змог яму перашкодзіць. Масавыя рэпрэсіі ў Беларусі працягваюцца з 2020 года, калі на прэзідэнцкіх выбарах перамагла Святлана Ціханаўская, а Александр Лукашенка не аддаў улады. За гэты час былі заведзеныя дзясяткі тысяч палітычных крымінальных спраў, а агулам рэпрэсіі закранулі сотні тысяч беларусаў. За 4 гады за мяжу, ратуючыся ад пераследу, выехала каля паўмільёна чалавек. І падобна, што сітуацыя хутка стане яшчэ горшай. Трагедыя адбылася ў Жодзіне. Там 3 кастрычніка пажылы мужчына памёр проста ў чарзе па талоны ў мясцовай паліклініцы. Пенсіянер, якому на выгляд было за 70 гадоў, прыехаў у медыцынскую установу на ровары каля паловай 7 раніцы і чакаў адкрыцця рэгістратуры. У выніку пацыент да доктара так і не трапіў. Як паведаміла выданне «Экспрэс-бай», яго выявіў нежывым іншы чалавек, які таксама стаяў у чарзе. Каб атрымаць талон на прыём да некаторых лекараў, людзям даводзіцца прыязджаць вельмі рана. Гэта звязана ў першую чаргу з вострым недахопам медыкаў у правінцыйных медустановах. Але ў тым жа Жодзіне прапаганда абвінавачвала ў сітуацыі саміх пацыентаў. Маўляў, яны бяруць талоны і не прыходзяць на прыём, ці ідуць да профільнага спецыяліста без папярэдняй кансультацыі. Лукашенка працягвае абкладаць сябе гарантыямі на выпадак сыходу. Раней ён навыпісваў сабе і сваёй сям'і бонусаў у выглядзе пажыццёвай пенсіі, рэзідэнцыі і кампенсацыі расходаў, а таксама забараніў сябе судзіць за здзейсненае падчас ягонага кіравання. Цяпер жа плануюцца змены і ў падатковы кодэкс. Артыкул пра рэгуляванне пытанняў абкладання падаткамі плануюць пашырыць і ўключыць у яго забяспечанне гаранты прэзідэнту Беларусі, які спыніў выкананне паўнамоцтваў. Пад гэтую фармулёўку, як вы самі разумееце, падпадае толькі адзін чалавек. Пра якія канкрэтна падатковыя ільготы ідзе гаворка, пакуль не зразумела. Гэта будзе вызначана іншымі законамі. Праект зменаў у падатковы кодэкс цяпер павінен прайсці 2 чытанні палаты прадстаўнікоў, а пасля трапіць праз Савет Рэспублікі на подпіс да Лукашэнкі.
Ну і яшчэ крыху пра падаткі. Беларускія ўлады збіраюцца павялічыць суму збору, пра які вы маглі нават і не здагадвацца, і за нясплату якога вам можа пагражаць вялікі штраф. У праекце ўжо агучаных зменаў у падатковы кодэкс прадугледжанае павышэнне падатку на сабаку. Яго абавязаныя выплачваць уладальнікі ўсіх жывёл старэйшых за 3 месяцы, прычым не раз на год, а кожны квартал. Цяпер збор складае 11 рублёў 90 копеек для звычайных парод і 59 рублёў 60 копеек для небяспечных. Павысіць яго збіраюцца да 13 і 63 рублёў адпаведна. Ад сплаты гэтага збору ўлады плануюць вызваліць пенсіянераў, а таксама інвалідаў першай і другой групы. Падатак на першага сабаку хочуць адмяніць для тых, хто жыве ў сваім доме, а таксама для інвалідаў трэцяй групы. Падатак на сабак існуе ў Беларусі з 2010 года, але пра яго ведаюць далёка не ўсе. Пасля рэгістрацыі жывёлы яго налічваюць разам з камунальнымі паслугамі. Штраф за нерэгістрацыю сабакі і нясплату збору можа дасягаць 600 рублёў. Улады збіраліся зрабіць 2025 год годам беларускай мовы, але ў гэтага з'явілася перашкода, прозвішча якой вы ўсе выдатна ведаеце. З нагоды дня настаўніка тэлеканал СТБ выпусціў сюжэт, аднымі з герояў якога сталі кіраўнік лукашэнкаўскай адміністрацыі Дмітрый Круты і ягоныя школьныя настаўнікі. Чыноўнік расказаў, што ў першых 4 класах усе прадметы яму выкладалі па-беларуску, а пасля ён перайшоў у раённую школу ў Клічаве і яму спатрэбілася паўгода, каб прывыкнуць да рускай мовы. Круты заявіў, што цяпер ёсць попыт на навучанне па-беларуску, і нібыта ва ўладаў былі планы абвясціць наступны год годам беларускай мовы. Президент всегда поддерживает вот эти тенденции, и даже хочу сказать, вот до момента объявления нашим лидером пятилетки, но он еще думает, еще окончательное решение не принято, но, по крайней мере, уже президент об этом сказал, что у нас будет пятилетка качества, но одним из вариантов многочисленных, чему посвятить 2025 год, это был год белорусской мовы. Але тут ёсць цікавы нюанс. Звычайна ў Беларусі гады прысвячаюць таму, з чым у Беларусі вялікія праблемы ці чаго няма ў прынцыпе. Былі гады народнага адзінства, гістарычнай памяці, міра і стварэння, а гэты, нагадаем, прысвечаны якасці. Таму не дзіўна, што дзяржава, якая з аднаго боку метадычна змагаецца з усім беларускім, з іншага збіралася нешта там прысвячаць беларускай мове. Але, як бачым, у Лукашэнкі ёсць іншыя планы на наступную пяцілетку. У Мінску затрымалі сына галоўнага трэнера хакейнага «Дынама» і зборнай Беларусі. Стала вядома, што на мінулым тыдні 30гадовага расіяніна Мікіту Квартальнага затрымалі ў Мінску на 10 сутак і кінулі на Акрэсціна. Пасля таго, як яго бацька Дмітрый Квартальна ўзначаліў беларускі клуб кантынентальнай хакейнай лігі, маладзён, які працуе хакейным агентам, развёў актыўную дзейнасць і, па сутнасці, паспрабаваў узяць пад кантроль падбор гульцоў у клубе Квартальнага старэйшага. Але дзейнічаў хлопец бруднымі метадамі. Ён прапаноўваў хакеістам адмаўляцца ад сваіх агентаў і пераходзіць да сябе, а таксама заяўляў нібыта, што мае ўплыў у мінскім «Дынама». У клубе ж, наадварот, забаранілі Мікіце Квартальнаму з'яўляцца ў офісе і паабяцалі паскардзіцца ў кіраўніцтва лігі, каб таго пазбавілі статусу агента. Як паведамляюць хакейныя інсайдеры, у выніку амаль дайшло да бойкі. Напярэдадні вылету ў Сочы Квартальнаў накінуўся на генеральнага дырэктара «Дынама» Артёма Каркоцкага, а прыезд міліцыі яго не супакоіў. Па выніку агента затрымалі і кінулі ў цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў. Пасля гасціннага прыёму ва ўмовах сумна вядомага Акрэсціна маладзёна падобна чакае экстрадыцыя і працяглая забарона на ўезд у Беларусь. Як гэта адаб'ецца на працы ягонага бацькі, пакуль невядома. Беларуская прапаганда знайшла новую пагрозу суверэнітэту. Гэта новая дзіцячая забава. Тэлеграм-канал «Невальфовіч», які вядуць ідэолагі Мінабароны Беларусі, апублікаваў допіс, прысвечаны квадробінгу. Гэта такая субкультура, адэпты якой капіруюць паводзіны жывёлаў. Яны бегаюць на карачках, надзяваюць маскі і хвасты, а таксама імітуюць гукі катоў, сабак ці іншых істот. Гэтая бяскрыўдная забава моцна турбуе беларускую прапаганду. Спачатку аўтары «Невальфовіча» пішуць, што для малых дзяцей нічога страшнага ў квадробіцы няма, але пасля пачынаюцца дзіўныя высновы. Аказваецца, квадробінг – гэта ні многа ні мала інструмент захаду па прыгнёце іншых народаў. Прапагандысты лічаць, што тут працуе тая ж тэхналогія, што і з рухам ЛГБТ. Усё гэта нібыта знішчае праславутыя традыцыйныя каштоўнасці і ставяць дзяцей на калені. Апошнім крокам стане тое, што, цытата, «людзі-жывёлы ў зубах прынясуць суверэнітэт Беларусі па камандзе захаду». Як звязаныя так званы калектыўны захад і субкультура, якая з'явілася
адбылося ў Японіі, прапаганда, канешне, не тлумачыць. Роўна, як і не тлумачацца механізмы ўплыву на суверэнітэты дзяржаў. Але, як звычайна, аматараў моцнай рукі і татальнага кантролю напужала новая дзіцячая забава, якую яны банальна не разумеюць і не збіраюцца разумець. Дзікі захад у Дзяржынскім раёне. На запраўку ў вёсцы Вязань прыйшоў нецвярозы мужчына, які пачаў пагражаць кліентам і супрацоўнікам траўматычным пісталетам. Пасля таго, як работнікі націснулі на трывожную кнопку, правінцыйны гангстэр уцёк, але яго даволі хутка знайшлі супрацоўнікі міліцыі. Экспертыза паказала ў затрыманага моцнае алкагольнае ап'яненне, а таксама падобна, што яго чакае крымінальная справа. Спажывецкі экстрэмізм ці адстойванне сваіх правоў. У тыктоку з'явіўся ролік, у якім беларуска расказвае, як вось ужо некалькі гадоў з рознай перыядычнасцю мяняе старыя патэльні на новыя. Бясплатна і без аніякага крыміналу. Жанчына расказала, што праз год карыстання яе патэльня пачала прыгараць. Яна паехала ў краму і запатрабавала вярнуць ёй грошы, бо гарантыя на пакупку дзейнічае 2 гады. Пасля атрымання кампенсацыі яна купіла новую патэльню. Прычым такі трук блогерка паўтарае не першы раз. Іншую пакупку яна вярнула ўвогуле праз 2 месяцы, і ў краме таксама вярнулі грошы. Ролік жанчыны сабраў вялікую колькасць каментароў. Некаторыя называлі падыход блогеркі нахабствам, прагай да халявы і спажывецкім экстрэмізмам. Іншыя ж сталі на бок жанчыны, маўляў, яна дзейнічае па законе і не мае мэты на сваіх дзеяннях нажыцца. Незвычайныя інавацыі ад беларускай дзяржаўтаінспекцыі. На ўездзе ў Гомельскую вобласць з боку Бабруйска з'явілася так званая музычная дарога. На край паласы руху дарожнікі нанеслі чырвоныя пластыкавыя лініі, і падчас праезду ствараецца шумавы эфект, які нагадвае знакамітую песню «Маладосць мая Беларусія» ансамбля «Песняры». У ДАІ лічаць, што такое ноу-хау дапаможа прадухіліць засынанне за стырном і ДТЗ ў выніку з'езду ў кювет. Аналагаў падобнай тэхналогіі ў Беларусі дагэтуль не было. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.